Добрый дзень, мяне завуць Анхеля Спіноса. Я беларускамоўная паэтка, хаця сама з Іспаніі. Я з дзяцінства не валодала беларускай моваю, але пачала пісаць па-беларуску, таму што беларуская літаратура дала мне магчымасць знайсці сябе як літаратара, як чалавека. Таму, калі з'явіўся шанец падтрымаць праект «Чытаем па-беларуску з Вэлком», я была неверагодна радая і адразу згадзілася, гэта вельмі важна для мяне. Хачу вам сказаць, каб не баяліся быць сабой. Літаратура дапамагае нам у гэтым, трэба скарыстацца ёю. Прачытаю свой вершык «Хацела». Я хацела быць побач, а штораз больш далёка. Хацела быць паветрам дзеля кожнага слова. Я хацела быць небам над тваёй галавою. Засталася зямлёю, ды бруднай, незаўважнай. Я хацела быць сэрцам, але крыві самала. Я хацела быць морам, але вады самала. Я хацела быць сонцам, але светла самала. Стаць вечнасцю хацела, але часу самала. Я хацела быць песняй, я засталася шэптам. Я хацела быць дрэвам, а пакуль я насенне. Я хацела быць марай, каханнем, летуцэннем. Засталася сабою, а гэта ўжо нямала. Дзякуй вялікі. Я хачу цяпер, каб вы таксама падтрымалі гэты цудоўны праект. Запішыце сваё відэа, дзяліцеся з сябрамі абавязкова. Дзякуй вялікі яшчэ раз і поспехаў.